Гэта канал Белсат, проект «Мова на ново». Я Микита Мелкозеров, и у нас тут у фотолі побач со мной Ярослав Писаренко. Ты спортовый журналіст, калісьці ты каментатор. Калісьці так. І хто ти ще? Ну, хутчэй за ўсё блогер. Мне ведь, напэўна, так. Окей, распавядзі мне, калі ласка, шановны блогер, про свою першую настаўніцу по беларускай мове. Да, гэта... Напэўна, з яе пачалася моя так пэўная любоў да беларускай літаратуры, бо яна была, ведаеш, такая... Ну, ўжо такая старенькая крыху жанчына, в пэўным сэнсе савецкая, але вельмі прабеларуская, да? Ну, тыя часы гэта, напэўна, было так нармалёва ўжываць у сабе вось гэтыя два бакі. І вось, напэўна, з яе пачалося просто тое, што мне хацелася чытаць нейкія творы, каб проста з ёй наконт іх паразмаўляць, ведаеш. І вось першыя выпадкі, калі я чытаў не таму, што трэба, вось па праграме, таму што мне сапраўды хацелася. Вось у яе быў, напэўна, любімы твор, гэта «Зямля пад белымі крыламі». І у нас быў па выніках вось прачытанага быў адкрыты урок, куды запрасілі там дырэктара і гэтак далей. І вось яна выйшла з такой першай прадмовай і сказала вось гэтую прадмову Караткевіча пра тое, што вось Бог кажа, што я вам, беларусы, дам лепшую зямлю, але самае кепскае кіраўніцтва. І гэта быў першы акт супраціву, які я пабачыў на свае вочы. І вось яна гэта просто сказала, ну і ўсё, і далей неяк паляцела. Ну гэта сапраўды было клёва. Я насамрэч зараз згадаў, што калі я з'язджаў з Беларусі, я быў Варшы, яе сустрэў. І гэта была вельмі, ну такая крыху дзіўная размова, бо яна ўжо вельмі старенькая, яна жыве ў вёсцы, і неяк выпадкова яна была ў Воршы і мяне пабачыла. Ты в эміграцыю, яна ў горад, Я ў эміграцыю, да, яна ў вёску. І яна неяк так запытала, як мае справы, я кажу, ну так, ну неяк не хацелася пра гэтае гаварыць, калі ў цябе там цягнік праз некалькі гадзін. І яна просто сказала такую фразу, што я зараз увогуле, ведаеш, нічога не ведаю, што адбываецца, як я там на вёсцы сабе, але я ведаю, што ты, ну, ўсё будзеш рабіць правільна. І я памятаю, мяне так гэта кранула, гэтыя яе словы. Ну, яна, відавочна, там не ў кантэксце і гэтак далей, але яна просто гэта сказала, можа, сама не ведаючы, мяне так крыху падбадрыла, бо гэта было сапраўды патрэбна. Ты, наколькі я разумею, будаваў сваю кар'еру на расійскай мове. Да. Як яна, беларуская мова, праклюнулася ўжо? То бок гэта пасіў, які ўсё ж таки знайшоўся? Ну, я больш за тое, я і працягваю працаваць на расійскай мове. То бок канал, ну, там ёсць беларускамоўныя выпускі, але іх няшмат, на жаль. Як... Да не ведаю, я вось насамрэч цалкам згодны з гэтым тэйкам пра тое, што беларусы не вывучаюць беларускую мову, яны яе узгадваюць, бо я калі там узгадваю там, можа, сваё дзяцінства, я там памятаю, як бацька, калі мяне ў школу будзіў, ён казаў заўсёды, як праснуўся, дык вставай, лені волі, не давай. Ну, гэта не расійская мова, але ён і не быў ніколі там беларускамоўны, але проста вось у яго былі заўсёды беларускія словы. Гэта было заўсёды вельмі побач, але я жыў, ну, цалкам, напэўна, у расійскім свеце, бо Ворша гэта там сколькі, 50 кіламетраў ад Расіі, ну, вакол мяне быў расійскамоўны контент. Я толькі ў 19 гадоў зразумеў, што ёсць яшчэ нейкія там краіны ў іншых кірунках, і толькі тады зразумеў, што ёсць іншыя мовы, і яшчэ ёсць і свая мова насамрэч. І зараз проста з'яўляецца больш контента беларускага, і ён клёвы не таму, што ён беларускамоўны, а таму, што ён сапраўды клёвы і цікавы. І проста больш з'яўляецца там, ну, мяне запрашаюць на нейкія інтэрв'ю, якія ўжо там на беларускай мове праходзяць, вось. І таму яна проста сама сабой неяк. Я ўзгадваю нейкія словы, вось мы там каментавалі матч, і я нешта так, ну, ведаеш, хацеў сказаць такі каментатарскі штамп, кшталту вось там форвард, у яго інстинкт хищніка. Я ўзгадаў слова драпежнік. Я б ніколі ў жыцці, ну, не ведаю, просто я не ведаю, адкуль я ведаю гэта слово, але недзе вось яно там было, і яно просто ўсплывае само сабой. А само сабой. Ты ведаеш гэты мем пра бульба каля хуя? Ці вада каля хуя? Я чуў бульба каля хуя. Мне цёця калісьці казала гэтую фразу, я не ведаю, гэта бульба каля хуя, гэта нейкая сорт? То бок гэта сэнс у тым, што гэта і не лаянка, і не абраза, і ніякі не мем. І Віктор Шукіловіч нам зараз табе распавядзе, што гэта такое. Бульба каля хуя? Што? Каля чаго? Гэта лаянка ці нейкі жарт? Дык ці можна так сказаць? Бульба каля хуя. Нехта зазначыць, што выраз гучыць неяк не вельмі мілагучна і выглядае на здзек
ці на нейкую недарэчную прыдумку. Іншы ж будзе даводзіць, што так гаварыць мусяць усе без вынятку беларускамоўныя людзі. Сябры мае, і вы, пэўна, не можаце ўжо дачакацца майго меркавання, а што я думаю на гэты конт. І сапраўды, ніякага каляхавання, нічога нават падобнага мы не знойдзем у тлумачальным слоўніку беларускай літаратурнай мовы. Але пачакайце, мы спанатрым дзеяслоў каляхаваць у слоўніку гаворак цэнтральных раёнаў Беларусі. І выданне нам патлумачыць, што каляхаваць – гэта кіпець. Крыніца нават падае прыклад ужывання з вёскі Пудзіцк Пухавіцкага раёна. Бульба ўжо даўно каляхуе. Бурболкі якія вялікія. Зняць трэба яе. Адкуль жа ўзяўся гэткі незвычайны дзеяслоў? А разгадка вельмі простая. Людзі ў маўленні перадавалі гукі, якія ўтвараюцца пры кіпенні. Калях, калях, калях. Тут можна параўнаць з расейскім словам «клакатаць». Некаторыя падкрэсліваюць таксама, што пры гатаванні вада нібы гойдаецца, хвалюецца, калышацца. Ад гэтага калыхання магло ўтварыцца і каляхаваць. У беларускіх гаворках ёсць таксама падобныя словы «ляхаваць» ці «ляхатаць». Усе яны маюць значэнне кіпець, клекатаць. Ці варта ўжываць гэтае слова? Абавязкова! Для жыхароў Пухавічыны ды Уздзеншчыны. Гэтае слова адтуль паходзіць і не варта, каб яно там знікла. А што з рэштаю Беларусі? А тут хай кожны вырашае сам. Дадам толькі, што слова «каляхаваць» як сінонім да «кіпець» прапануюць аўтаркі польска-беларускага слоўніка, укладзенага ў Інстытуце мовазнаўства імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Таму гэта цалкам легальнае слова. Калі ж хтосьці скажа, што яно асацыюецца з расійскім матам ці яшчэ з нечым, то мы мусім улічыць, што гэта не праблема нашай мовы, а выключна ўспрыманне таго чалавека, якому гэткае слоўца не пасуе. Хай усё ў вас будзе добра, складна ды ладна. Вось, мы сталі крышку разумней і спадзяюся, вы таксама. Давай працягваць. Ты кажаш, што тут у Варшаве вы пачалі каментаваць футбол на беларускай мове. Так. Як выбіралася мова для вось гэтых вашых імпрэзаў? Вельмі хутка. Мы проста з Сашам Івуліным, маім сябром, мы сабралі людзей. Гэта быў Еўра 24-го года. Вось мы сабралі там нейкую суполку сваю, таксама заўзятараў футбольных. І мы проста глядзелі футбол і вось, пачалі там на пачатку, а як будзем каментаваць, на якой мове? І ты ведаеш, гэта такія выбары без выбару, калі, што? На расейскай, і так ніхто, все моўчкі. А калі кажа, што там па-беларуску, все такія, ўсё класна сюды. Вось і таму так неяк пайшло, што мы менавіта па-беларуску гэта робім, але да нас ходзяць і людзі, якія цалкам расійскамоўныя, і ім нармальна ходзяць і украінцы, і шмат хто ходзіць, і ўсіх, падаецца, гэта ўсё задавальняе, бо з аднаго боку, канешне, я больш гадоў размаўляю там, калі взяць агульны час, па-расейску, чым па-беларуску, я размаўляю часцей, у мяне больше там больш нейкіх словаў, але гэта вельмі клёвая такая гімнастыка для мазгоў, мне падаецца, і беларуская мова, карацей, яна сапраўды цікавая, можна знайсці нейкі ў ёй вельмі клёвыя паварот. Наколькі табе складана? Просто што вы працуеце ў жывым этэры і трэба думаць вось тут і цяпер. Ці бываюць нейкія затупы відавочныя? Яны на любой мове будуць, насамрэч. У мяне, можа, і асабліва. Бо ведаеш, наконт пераключэння, я вось зараз зразумеў, што гэта... я ўжо гэты этап прайшоў, бо зараз шмат хто там вакол мяне размаўляе па-расейску, шмат хто па-беларуску. Ёсць людзі, якія па-ўкраінску і яшчэ і па-польску. То бок 4 мовы, якія знаходзяцца, так, недалёка ў цябе вось гэтым пераключэнні мовы. На клавіатуры.
Ну і заўсёды проста неяк клацаеш. У мяне толькі вось адна праблема з тым, што мне складана размаўляць з людзьмі на розных мовах. То бок, калі да мяне звяртаецца на па-расейску, я буду адказваць па-расейску. Мне проста будзе складана, у мяне ў галаве будзе каша. Па-беларуску таксама, польскі, украінскі можам, да. У тебя толькі распачыналася ў Беларусі твоя каментатарская кар'ера, наколькі я разумею. Ёсць пэўны падлік, колькі матчаў ты пракаментаваў? Няма, але не супер шмат. Ну, то бок, лічба будзе двузначная, але гэта не... Ну, то бок сезончык, грубо кажучы. Ну, можа, так. Наколькі ты сумуеш менавіта вось па гэтаму віду працы? Ну, вельмі сумую. І я думаю, гэтыя этэры, якія мы робім жывыя для людзей, гэта мае нейкія там фантомныя болі, каб крыху паменшыць. Бо гэта сапраўды самая кайфовая праца. Усе там хлопцы, якія хацелі быць там футбалістамі, вось нейкімі там спартоўцамі, у якіх нічога не атрымалася, яны ідуць у спартовую журналістыку. І, ну, на мой погляд, каментар у жывым эфіры гэта high-level. Гэта самае складанае, самае цікавае, што можа быць, мне падаецца, у кар'еры спартовага журналіста. І, ну, вось мяне гэта так вельмі хутка пачалося, але яшчэ хутчэй скончылася. Ну, але, ведаеш, паклаў на алтар рэвалюцыі свае амбіцыі футбольнага каментатара. Ну, нічога, шмат хто яшчэ больш горшым стане знаходзіцца. Мы калі кажам пра беларускамоўны каментар спартовых падзеяў, узгадваецца, зразумела, маэстр Навіцкі і узгадваецца яго больш маладзейшы калега спадар Баранаў. Так. З якімі ты эмоцыямі узгадваеш тыя рэчы, таму што я памятаю, што нават пры тым, што я не быў ангажаваны ва ўсе беларускамоўныя барушнякі, вось падзея, статус падзеі, ён вот адбіўся ў мяне ў памяці. Які каментар? Так, ну, менавіта, што людзі па-беларуску робяць папулярныя рэчы. Слухай, нават калі гэта было, ну, вось улетку, калі былі Еўракубкі і быў матч Нёмана з там такія Фарэрскіх выспаў. Да, вось гэтая каманда. Мы просім прабачэння ў ўсіх людзей з Фарэрскіх выспаў. Не ўзгадаю ж. Ну, карацей, гэта, як казалі, там пачтальёны, электрыкі і так далей. І гэты матч па Беларусь-5 паказвалі з беларускамоўным каментаром Паўла Баранова, то бок гэта ёсць і зараз. Гэтага не шмат, але, ну, клёва, што гэта ёсць хоць у нейкім выглядзе. Дазволь мне крышку драматызаваць. Ці ўсё нармалёва з краінай, дзе каментаванне матча на роднай мове з'яўляецца падзеяй? Да, конечно, все ненармалёва ў краіне, дзе з мовай мае на ўвазе, дзе там Саша Філіпенка, які піша кнігі па расейску, ну, першапачаткова па-расейску. Ён павінен там на кожным сваім інтэрв'ю вось за гэта неяк апраўдвацца, хаця там ён жыве там у Швейцарыі, так, і яго там прызнаюць нават там на тым узроўні, і ўсё окей, а ў нас нібыта нешта не окей. Што яшчэ? Мне ўвогуле не падабаецца, калі там пачынаюць казаць, на якой мове табе трэба нешта там працаваць і нешта рабіць. Ну, я разумею цалкам місію блогераў і ўвогуле там любых медыйных персонаў Беларусі, што беларуская мова гэта вельмі важна. І, ну, і у нас, на жаль, мы вось ужо знаходзімся. Гэта не тое, што там праблема, якая надыходзіць. Яна ўжо тут. Мы знаходзімся ў гэтай праблеме і павінны з ёй неяк жыць. Ёсць гэта місія. І, ну, карацей, мне гэта все не вельмі падабаецца, але, ну, я просто павінен улічваць вось гэты кантэкст таго ўплыву там Расіі, які быў столькі год на Беларусь. Скажы мне, ласка, тут і цяпер у тебя ёсць нейкія персонажы, якія гучаць амаль што ў кожным вашым выпуску. Ну, пачынаючы з Сабаленкі, гэтак далей. Калі б я папрасіў сябе назваць галоўных спартсменаў тут і цяпер Беларусі, каго б ты ў тройку ўключыў? Галоўны спартовец Беларусі? З трэцяга па першае. Як заўгодна. Можа быць не з трэцяга, можа быць з чацвёртага. Ну, давай так. Я бы ўключыў Алексея Протаса з НХЛ. Гэта хакеіст. Гэта хакеіст, які гуляе за Вашингтон Кэпіталс і вельмі такі ўплывовы зараз гулец. Ён адмаўляў мне в інтэрв'ю, і я хочу зазначыць, што зрабіў ён гэта выключна на беларускай мове. Вось, малайчынка, да. Ну, насамрэч, да ўсіх гэтых НХЛаўцаў шмат там пытанняў, нібыта, бо яны там маўчаць і гэтак далей, мне падаецца, все яны вельмі... А табе важна? Мне не, насамрэч. Я
Я не ведаю як, але нібыта адчуваю, там, што вось гэты, хутчэй за ўсё, адэкватны, там, гэты не... Ну, у тебя і свой радар нейкі ёсць. Ну, да, ведаеш, калі проста гэта мне ў вока не трапляе, вось так неяк рэзка, для мяне ўсё окей, цалкам, калі там чалавек нават не зазначае нейкую сваю пазіцыю, але ён не робіць нічога дрэннага, ён нікога там, не ведаю, не падстаўляе, не робіць нейкай там фігні, таму без праблем. Далей яшчэ, каб... Ну, дакладна ў маім топе будзе Арына Сабаленко. Это 10-першае прыблізна месца. Гэта прыблізна першае месца, ну, відавочна... А мы можем паразмаўляць пра яе вот у кантэксце, у якім ты спрабаваў размаўляць пра спрадара Протаса. Окей. Была вельмі шмат пытанняў наконт ейнай пазіцыі, ангажаванасці там неяк з рэжымам і гэтак далей. І ты таксама удзельнічаў у гэтым, ты падсвечваў гэты все эпізоды, наколькі табе гэта важна? Яе пазіцыя і гэтак далей, я думаю, што ў яе няма насамрэч пазіцыі. Што ты маеш на ўвазе? Я маю на ўвазе тое, што яна, ну, ведаеш, такімі словамі, калі казаць, яна не змагар, яна не бацька, яна не мае такога дачынення да Беларусі, як, можа бы, хацелася розным бакам, насамрэч. Ведаеш, калі яна кажа пра Беларусь, ну, вось я... што вось мне першае прыходзіць да галавы, яна заўсёды кажа толькі ў адным кантэксце. Я нарадзілася ў маленечкай краіне, недзе там, у Беларусі, і вось я там стала топам, і я хачу там падаваць нейкі добры ўзор, каб усе таксама былі топам. Вось яна толькі ў такім кантэксце ўзгадвае пра Беларусь. Калі яна кажа, што... Малая радзіма, так? Да, малая радзіма, нейкая там вёсачка, так... бліз Расіі. Ну, яна так не кажа, гэта я так ужо гіперболізую. Вольная інтэрпрэтацыя Ярослава Пісарэнкі. Вось. І проста калі яна кажа, напрыклад, што там пасля нейкіх турніраў, тыпу, я ось там стамілася, я хачу паехаць домой, яна не мае на ўвазе Беларусі, яна мае на ўвазе Майамі, то бок яна чалавек свету, касмапаліт, можа там бліжэй да Злучоных Штатаў. Яна вось гэта, яна любіць тусоўкі з Бекхэмам, з Неймарам і з рознымі іншымі зоркамі. Таму казаць пра тое, што там для яе гэта важна, нейкая пазіцыя, я думаю, што для яе гэта сапраўды не важна. Ну, то бок яна проста апынулася ў гэтых всіх падзеях, але па іншых прычынах. То бок яна там пайшла на святкаванне Новага году 2021-го. Таму што хацела, каб нехта вырашыў ейныя праблемы. Яны ўжо на той момант, ну, калі я ўсё там правильно разумею, яны ўжо былі вырашаны, але проста трэба было... Падзяка, так? Да, як Дону Карлёна, трэба было таксама зрабіць наадварот нейкую паслугу. Ну, вось такая была паслуга. Таму я бы не казаў пра Арыну Сабаленко там з пункту гледжання ейнай пэўнай пазіцыі. Ведаеш, мы ўжо столькі прайшлі гадоў пасля гэтай беларускай рэвалюцыі, і вось там мы ўсё нешта пытаемся зразумець, хто зраднік, хто не. Я думаю, што да нейкіх рэчаў проста трэба прасцей ставіць. Ну, твой радар вось на тое, што чалавек добры ці кепскі, ён на Арыну Сабаленко як рэагуе? Я думаю, што, ну, слухай, у яе ёсць свае моманты, але гэта не, ну, які мне не падабаецца, але гэта не этычна яе пазіцыі. Ну, то бок, яна там эмацыянальная вельмі, яна можа там лайцы і браніцца на трэнераў, так? На трэнераў. Елену Рыбакіну сказала, што калі тая выйграла, што раз год і палка страляе. Ну, то бок, у яе ёсць такое нейкая... Хамаватасць, да, ўзровень такой трамвайнай хамкі. Але, ну, блин, ну такі чалавек, спартовец, эмоцыі, ну, пэўным сэнсе таксама можна зразумець. То бок, мне гэта не імпануе, але як чалавек, які стварае шоу в кантэксце спорту, яна проста топ. І ведаеш, калі мы кажам пра заўзятараў Арыны Сабаленкі, вось там зайдзі там у каментары ў інстаграме, калі там увогуле там на расійскай ці на беларускай мове там мінімум проста. Ну, за яе заўзеюць амерыканцы, аўстралійцы вельмі любяць. І яна жыве крыху іншай рэальнасці, ў іншым сусвеце, я думаю, там справы гэтай Беларусі яе не надта. Хто паміж Сабаленкай і Протасам? Ладно, давай уставім Ілью Шкурына. Ага, чаму? Падтрымаем. Ну, проста ён добры хлопец, і насамрэч, я вось, ведаеш, толькі, можа, зараз разумею, насколькі яму складана было. То бок, на пачатак вось гэтых всіх падзей яму быў 20 ці 21 год, кар'ера 99-го года. 21. Кар'ера толькі пайшла, і ён у сваім узросце
робіць такі стейтмент. На яго велізарны ціск, то бок ён жа гуляў тады ў ЦСКА ў Москве. Так. Да, яму было вельмі складана, і то бок малады хлапчук, які толькі атрымаў вось гэты квіточак да лепшага футбольнага жыцця, і на яго столькі адразу звалілася. Яму, мне падаецца, было вельмі складана, таму проста простой. І ведаеш, ён, напэўна, самы такі яскравы з футбалістаў, хто вось быў адразу выказаўся наконт усяго. Я хочу яшчэ стэрэатыпнае пытанне табе задаць наконт нацыянальнага віду спорту ў Беларусі. Пляжны футбол? Яны ж там фіналісты чэмпіянату свету па пляжнаму футболу. Кажаш, гучыць як беларускія крэветкі, але па факту, па выніках, сапраўды яны выбіліся ў фінал, наколькі я памятаю. Фінал чэмпіянату свету, канешне, да. Пры тым, што каманду там разганялі. Відавочна, што гэта такі крыху штучны від спорту, пры ўсёй павазе да тых, хто ім займаецца, але гэта не то. Але які нацыянальны від спорту, я думаю, ўсё роўна футбол. Чаму не хакей, Ярослав? Вось гэта добрае пытанне. У Воршы быў, дарэчы, палац спорту? Мне, насамрэч, аднойчы была такая крыху лаянка, не лаянка, гэта дэбаты, да, з жыхаром Воршы, які там, старэйшы за мяне. І я, карацей, нешта, вось, ведаеш, так казаў, вось, пунктугледжання, навошта панастроілі ледовых, гэта ўсё, я яшчэ ў статусе працаўніка дзяржаўнага тэлебачання гэта казаў, проста у асабістай размове. Амаль прапагандыст, так? Амаль, так. Вось, я казаў, навошта панастроілі гэтых? Чалавек мне адказаў, слухай, мы вось з жонкай ходзім, нам падабаецца, мы там на каньках там пакатацца, нам падабаецца. Мы разумеем, што, можа, і для нас асабіста, можа, але б мы таксама хацелі бы. І я таму думаю, там пра ледовыя, чорт яго ведае, добра гэта ці кепска, не знаю. Тым не менш, яны не робяць хакей нацыянальным відам спорту. Мне падаецца, што усё, што намагаецца зрабіць вось так штучна нацыянальным відам спорта, гэта проста адразу катастрофа будзе, бо, скажу нават так рэзка, што мне падаецца нават вось гэты калядны турнір по хакею. На які ты працаваў, так? На якім я працаваў. Вось проста давай адкінем там пэўныя рэчы, ідэя-то сама клёвая, то бок каляды, шмат у каго там няма працы і выходныя. І тут там запрашаюць нейкіх там збітых лётчыкаў, але вядомых хакеістаў там з Фінляндыі, з Чэхіі, са Штатаў, са Швецыі. Яны прыязджаюць, робяць там пэўнае шоу. Вось калі прыбраць вось гэты палітычны момант, так клёвая ж могла бы быць штука. І яны нібыта намагались гэта і зрабіць, бо яны ж запрашалі, там і зборная ІХФ была. І прыязджалі там вядомыя хакеісты. Але проста вось яны ўкручваюць вось гэты апошні вінцік з чорным шлемам, да, і атрымліваецца тое, што атрымліваецца. Я думаю, што ў хакеі, канешне, ёсць перспектыва. І, калі мы глядзім, колькі людзей, падаецца, у гэтым сезоне ўжо 7 згуляла ў НХЛ беларусаў, ні ў адзіным іншым відзе спорта, які ўсё ж такі не пляжны футбол, так? Такога няма і блізка, так. То бок, каб там у лізе чэмпіёнаў, окей, 2 гуляла беларуса. Там баскетбол не, карацей, таму ў хакеі ёсць перспектывы, але, можа, не прям зараз. Ці развішвае сябе той факт, што табе ўвесь час узгадваюць гэты калядны турнір, тое, што ты на ім працаваў? Не ведаю, хутчэй, мне так крыху смешна. Было і было, то бок я ж тут не буду ўжо казаць, што гэта мяне прымусілі рабіць. Гэта рабіў сапраўды я. Я быў малады, малы і... І мне, насамрэч, там і тады падавалася, і зараз падаецца, што сама па сабе ідэя, можа, і клёвая. Проста у тыя часы, у свае 19 гадоў, я свет крыху інакш, можа быць, уяўляў. Мне падавалася, што гэта вельмі такія дробязі. Было такое. Окей, глядзі, я ў нашай ніве пра сябе прачытаў. Пісарэнка прызнаецца, што яшчэ 100 разоў узважыў бы, трэба яму тое ці не, атрымае наноў шанец вызначыцца са справай жыцця. Кім бы ты быў, калі б не спартовая журналістыка, Ярослав? У айціху бы пайшоў, канешне. Не ведаю, мне падаецца, у мяне ёсць здольнасці, каб проста нешта сядзець і доўгі час рабіць за кампутарам. Можа быць, пайшоў бы ў айціху. Не ведаю, я калі думаю аб тым, што куды завяло жыццё, то бок ведаеш там, калі ты ўсё жыццё ідзеш да таго, каб расказваць пра беларускі спорт па-расейску, так? Гэта велізарны, насамрэч, шлях і вельмі шмат працы. І тут атрымліваецца, што
і спорту беларускага нібыта няма, і расійская мова ўжо зашквар крыху. І ну ты можаш ну так апынуцца ў роспачы не з-за того, што ты там не згодны, да, з нечым, а за то просто праз тое, што ты апынуўся вельмі, ну, твае тыя якасці, якія ты напрацоўваў, яны просто не трэба, і трэба іх мяняць і гэтак далей. Можа быць, і лепей было, там пішаш на Python і пішаш, там нешта новае з'явілася, крыху падвучыўся і нармальна далей. Вось, ну, але ўжо як ёсць, што тут рабіць. Хотя мы перадаем вітанне ўсім, каму электрыкам з Фарэрскіх выспаў, Так. пляжным футбалістам Беларусі і ўсім айцішнікам. Дзякуй табе, што прыйшоў. Вам вялікі дзякуй, што паглядзелі. Гэты праект «Мова на нова». Жадаем вам перадалець усе ваши экзістэнцыяльныя крызісы і дзякуй за прагляд. Дзякуй табе. Я думаю, что все. Хочешь, чтобы я как-нибудь скончил это? Я давай закончу на подмышках. Я побрил. Что вы робите? Это что вы? Вось гэта і будзе... Матка Боска. Это атака КДБ. Иди отсюда. Съезжай. Все. Угу. Я выратовал себе от КДБ. Так и запишите, какая ласка. На вина на нашей Ниве. Мелкозеров выратовал роуду. А что я мушу сказать? Ну, да. Я за тебе зраблю. За меня? Скажи тогда... Прывітанне, гэта мова на нова. Мне подавалось, что это мой дах поехал, але это корабель поехал. Потому что пасля в кадры глядишь, ты что? Как же мне слепить можно? Як не пісаўся звук? И рук не писался, Звук не да? пісаўся, так. И все. Мана-мана, по тебе летим. Мана-мана, по тебе летим. Гениально.